Пярсцёнак гэта не проста ўпрыгожванне. Пярсцёнак гэта найперш магічнае кола, которое являлася абаронаю. Лічылі, што круглае ўпрыгожванне, вось такое як пярсцёначак, утрымлівае душу ў целе. І уласна праз гэта, калі чалавек паміраў, то пярсцёнкі з рукі ў яго здымалі. На даўніх раскопках знаходзяць пярсцёнкі альбо паламаныя, раз'яднаныя, альбо прывязаныя да паяскоў дзе-небудзь да адзення, не на пальцах. На Гомельшчыне адносна таго, чаму з нябожчыкаў здымалі пярсцёнкі, была свая версія. Казалі, што гэта робяць, каб на тым свеце да нябожчыка не чапляліся вужы. Заручальны пярсцёначак быў не толькі сімвалам еднасці зліцця жаніха і нявесты, але і сімвалам вось гэтым аднаго з пары, калі яны раставаліся. Нехта з'язджаў некуды ці на пэўны час сыходзіў з хаты. Тады вось гэтае кальцо як бы замяняла сабою таго чалавека, который у дадзены момант не быў побач з сужэнцам ці жонкаю. Канечне, пярсцёнак гэта неад'емны сімвал усякіх варожбаў. Праз пярсцёначак прадзявалі нітачку, яго клалі ў шклянку і ставілі перад люстэркам. Праз яго можна было заглядваць, ці ліць ваду альбо воск у ваду. То бок пярсцёнак заўсёды падказваў якое-небудзь будучае. І галоўнае, што пярсцёнак трэба было браць у жанчыны, которая шчаслівая ў шлюбе. А вось каб выйти хутчэй замуж, чамусьці усе варожбы пра тое, што дзяўчаты хочуць выйсці замуж, ці прынамсі раней хацелі. Ну так вось напярэдадні вяселля сяброўкі маладой пакідалі свае пярсцёначкі загорнутыя ў хустачку у яе хаце. Лічылася, што гэта дапаможа і ім самім хутка стаць нявестамі. Гэта можа падацца дзіўным, але часам пярсцёнак клалі ў ежу. Напрыклад, у разгонную кашу, которую варылі на Новы год ці перад Вялікім пастом. Лічылася, што калі такі пярсцёнак з кашы дастане дзяўчына, то яна хутка пойдзе замуж. А вось калі зачарпне лыжкаю пярсцёнак гаспадар, то ў яго хаце будзе дастатак. Пярсцёнкі маглі рабіць не толькі з дарагіх металаў, але і, напрыклад, з жалеза. Стальныя пярсцёнкі, зробленыя з падковы, былі лекамі. Іх трэба было насіць на мізінным пальцы ад падучай хваробы.